Беларусь могла б ніколі не стаць незалежнай дзяржавай. І гэта не жартачкі. Мы часто думаем, што Савецкі Саюз просто разваліўся, а незалежнасць нібыта сама звалілася нам у рукі. Але гэта адзін з самых вялікіх міфаў нашай наўноўшай гісторыі. Бо ў жніўні 1991 Беларусь могла так і застацца часткай СССР. Трэба разумець, ніхто не падараваў Беларусі незалежнасць. Яе літаральна вырывалі. У Верховным Савеце, як тады называўся парламент, ледзь не біліся дэпутаты, а на плошчы перад домам урада збіраліся дзесяткі тысяч людзей. Каб вы зразумелі маштаб таго, што адбылося, у 1991 у беларускам парламенце 360 дэпутатаў, і толькі каля 30 з іх адкрыта выступаюць за незалежную Беларусь. Всё здавалася так, што нібыта гульня ўжо прайграная, але ўсяго за некалькі дзён гэтыя людзі зробяць тое, што сёння здаецца амаль немагчымым. Здабудуць для Беларусі незалежнасць. Калі вы запытаецеся, як 30 чалавек здолеюць змяніць лёс цэлай краіны, то я адкажу, абавязкова даглядзіце гэтае відэа да канца, бо мы раскладзём усё па паліцах. Ну і таксама пастаўце падабайку гэтаму відосу і напішыце пад ім каментар. Гэтыя простыя дзеянні зробяць так, каб наша відэа пабачыла як мага болей людзей. Но калі у вас ёсць лішняя капейчына на беларускую справу, то ўсе адпаведныя спасылкі ў апісанні гэтага відоса. Дзякуй вам за падтрымку, а мы ўжо пачынаем. Як у Беларусі увогуле з'явіўся шанец стаць незалежнай. Савецкі Саюз рассыпаўся на вачах. Калі не верыце, паглядзіце наш выпуск пра апошнія гады існавання БССР. Там уся база. У розных рэспубліках Саюзу ўсё часцей гавораць пра большую самастойнасць, найперш у краінах Балтыі. Але фактычна прыклад падала РСФСР, якая 12 чэрвеня 1990 абвесціла дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Па яе прыкладу 27 ліпеня дэкларацыю аб суверэнітэце абвесціла і БССР. Там заяўлялася пра суверэнную дзяржаву, якая усталявана на аснове ажыццяўлення беларускай нацыі яе неад'емнага права на самавызначэнне, дзяржаўнасці беларускай мовы, вершавенства народа ў вызначэнні свайго лёсу. На 90% гэты дакумент грунтаваўся на ідэях, распрацаваных дэпутатамі ад Беларускага народнага фронту. Але галасавалі за гэта і камуністы. Гэта быў першы крок да нашай незалежнасці. І таму менавіта гэты дзень быў афіцыйным днём незалежнасці Беларусі, пакуль Лукашенко не змяніў яго на 3 ліпеня. Але ў Маскве былі ўпэўненыя, Саюз яшчэ можна выратаваць і выкарыстаць парад суверэнітэтаў на сваю карысць. Для гэтага кіраўнік СССР Михаил Горбачёў прыдумляе хітры план. Ён прапановвае перападпісаць дамову пра СССР. Але, як кажуць, у такіх выпадках ёсць нюанс. Толькі цяпер гэта быў павінен стаць не Саюз савецкіх сацыялістычных рэспублік, а Саюз савецкіх суверэнных рэспублік. Уявіце, нават захоўвалася тая ж самая абрэвіатура СССР. Падпісанне запланавалі на 20 жніўня 1991. Але супраць выступіла частка вышэйшага кіраўніцтва на чале з віцэ-прэзідэнтам СССР Геннадзем Янаевым і старшынёю КДБ Уладзімірам Кручковым. Як вы разумееце, без КДБ, канешне ж, не абышлося. Куды нам без іх? Так вось, 19 жніўня ў Савецкім Саюзе адбываецца тое, чаго ніхто не чакаў. Янаеў і Кручков фактычна спрабуюць здзейсціць дзяржаўны пераварот. Яны ізалююць Горбачова, выводзяць на вуліцы Масквы войскі. Па тэлевізары пачынаюць трансляваць заявы ГКЧП, а ў перапынках даюць балет «Лебедзінае возера». Трэба разумець, што ў выпадку перамогі ГКЧП не было б ніякай свабоды. Па ўсім Савецкім Саюзе пачаліся б чысткі ў стылі часоў Сталіна, якога путчысты бачылі ў якасці свайго натхняльніка. Перспектыўка так сабе. Але путч праваліўся. Здавалася б, усё ўжо скончылася, але насамрэч менавіта цяпер усё толькі пачынаецца. Фіаска путчу адкрывае для Беларусі акно магчымасцю, пра якое мы сёння марым ужо мінімум 6 гадоў. Але зноў ёсць нюанс. У адрозненне ад Масквы, дзе ўжо падмітусіўся Барыс Ельцын, беларускае кіраўніцтва не спяшалася развітвацца Савецкім Саюзам. І гэта яшчэ вельмі мякка сказана. Першы сакратар ЦК КПБ Анатоль Малафеев, фактычна кіраўнік краіны, і старшыня Верховнага Савета Мікалай Дземінцей падтрымалі ГКЧП. Дземінцей увогуле назваў Горбачова псіхалагічна вычарпаным чалавекам. Такім чынам, кіраўніцтва БССР імкнулася задушыць пратэсты з патрабаваннямі эканамічных паслабленняў для рабочых ды пазбавіцца ад апазіцыі БНФ з яе лідарам Зянонам Пазняком. І зноў зраблю адсылку для выпуску Мікіты пра Зянона. Там вялікая база па біяграфіі чалавека, які яшчэ шмат будзе згадвацца ў гэтым выпуску. У першы дзень путча дэпутаты апазіцыі БНФ не сядзелі склаўшы лапкі, а сабраліся ў Верховным Савеце, які ў гэты час быў на адпачынку. Ох уж гэтыя летнія вакацыі. Пазняк і кампанія назвалі путч ГКЧП спробай захаваць савецкую імперыю і усталяваць ваенную дыктатуру.
Тут усё ў стылі Зянона, але справа не спыняецца толькі на словах. Парламенцкая апазіцыя накіроўвае звароты ў розныя інстытуцыі і гаворыць пра спробу антыканстытуцыйнага перавароту авантурыстамі ў Маскве. Але кіраўніцтва КДБ і міністр унутраных спраў займаюць нейтральную пазіцыю. Вядома, саюзныя сілавікі выразна паказалі, на чыім яны баку. А тым часам у Мінску пачынаюць расказваць пра 8 вагонаў, якія прыбылі ў сталіцу для транспартавання апазіцыянераў у глыб тэрыторыі СССР. Іншыя чуткі разганяюць, што завод у Шклове атрымаў замову на 250 тысяч пар наручнікаў. У той жа час кіраўнік Дзяржтэлерадыё Сталяроў спыняе вяшчанне беларускага канала і дае трансляцыі з Масквы з распараджэнняў ГКЧП, якія ўжо пачынаюць выконвацца ў Магілёве і Лідзе, ды шэрагу іншых раённых цэнтраў. Вось гэта варушняк, які сапраўды нёсся. Але ўжо ўвечар 21 жніўня з'яўляюцца навіны пра паразу путча ГКЧП. Прычым на барыкадах у Маскве і наш пісьменнік Алесь Адамовіч. Маем пра яго адмысловы выпуск, таму раю яго для прагляду. Таму Пазняк з паплечнікамі не лічаць да 2 і ідуць у кабінет Дзімінцэя з патрабаваннем склікаць пазачарговую сесію. Старшыня Верхоўнага Савета вымушаны пагадзіцца і прызначыць сесію на 24 жніўня. На той момант за гэта ставяць подпісы 82 з 360 дэпутатаў. Потым іх назавуць сумленнымі дэпутатамі. Толькі ўявіце, як усё валілася ў саўку, што 22 жніўня БНФ даюць жывы эфір на беларускам тэлебачанні. Цяпер проста немагчыма такое ўявіць, каб апазіцыя вяшчала з тэлека, але часы былі іншымі. Так вось, дэпутаты БНФ заяўляюць, што народ Беларусі ў гэтыя дні канчаткова зразумеў неабходнасць поўнай незалежнасці рэспублікі і разам з намі асуджае арганізатараў і саўдзельнікаў камуністычнага ваеннага путчу. Толькі ў свабодзе і незалежнасці наша будучыня. Моцна, так? Здавалася, што цяпер у Беларусі сапраўды з'явіўся шанец. Але галоўная бітва была наперадзе. 24 жніўня дэпутаты ад БНФ чакаюць сапраўднага файта ў доме ўрада. Але пракамуністычнае кіраўніцтва краіны з Масквой у галавах рыхтуецца да іншага. Як сведчыць праект парадку дня, на 24 жніўня 1991 меліся абмеркаваць усяго 2 пытанні. Аб бягучым моманце і аб саюзнай дамове. Дакладчыкамі па іх павінен быў выступіць Дзімінцэй. Прычым гэты праект прэзідыуму Верхоўнага Савета прадугледжваў працяг падрыхтоўкі саюзнай дамовы. Уявіце, насколькі былі далёкія камуністычныя кіраўнікі Беларусі ад рэчаіснасці. Яшчэ раз, саюз разваліваўся наперш у Маскве. Гарбачову ўжо было не да саюзных дамоў, бо ён думаў толькі пра ўтрыманне ўлады. А тут такое. І што рабіць беларусам, якія прагнуць незалежнасці? Дакладна не здавацца. Цягам 3 дзён і начэй з 21 па 24 жніўня дэпутаты БНФ рыхтуюць пакет з 14 законапраектаў, неабходных для аднаўлення незалежнасці. Галоўны акцэнт – патрабаванне аб наданні дэкларацыі аб суверэнітэце статусу канстытуцыйнай сілы, роспуск камуністычнай партыі і адстаўка тых, хто падтрымаў путч. Раніцай 24 жніўня дэпутаты ад БНФ выводзяць на плошчу Леніна ўжо дзесяткі тысяч людзей. Вядома, ад некаторых з натоўпа гучыць прапанова граміць ЦК. Але дэпутаты ад апазіцыі Навумчык, Трусаў, Глушкевіч кажуць: мы ўсё вырашым законна, канстытуцыйным шляхам. І вось тут крутая дэталька ў тэму. Уявіце, каля дома ўраду выступае нават праваслаўны бацюшка Віктар Радамыльскі, які быў адзіным з найяскравейшых аратараў таго часу. Усім чыноўнікам даводзіцца ісці праз вялізны натоўп, які ніхто не разганяе. Народную любоў тут на сябе адчувае міністр юстыцыі Валерый Ціхіня. Здаецца, яго гатовы былі разарваць, але ўмешваюцца актывісты ад БНФ на чале з лідарам аршанскіх рабочых Мікалаем Разумовым. Але такі кадр усё ж трапляе ў газеты. І вы толькі ўявіце, з чаго пачынаецца гэтая сесія. У 12 гадзін у авальную залю дома ўраду уносяць бел-чырвона-белы сцяг. Яго нясе Галіна Сямдзянова. Побач ідуць Зянон Пазняк, Валер Голубеў і Сергей Навумчык. У зале Голубеў бярэ сцяг у Самдзянавы і нясе яго на сцэну за прэзідыум пры поўным маўчанні камуністаў. Пазачарговая сесія пачынаецца з хвіліны маўчання ў памяць пра загінулых пры абароне Белага дома ў Маскве. Пасля чаго да мікрафона падыходзіць Зянон Пазняк. І тут усе разумеюць, што лёгкім дзень, як гэта планавалася, не будзе. Бо проста паглядзіце, што рабілася ў зале. Перш за ўсё, Пазняк звяртаецца з просьбай ад дэпутатаў БНФ прымацаваць побач з дзяржаўным сцягам БССР нацыянальны сцяг Беларусі. Гэта сустракаюць адначасова і апладысментамі, і незадаволенасцю.
Демянцей ставіць гэтае пытанне на галасаванне. Прычым прызнае, што БЧБ нацыянальны флаг Беларусі. Але тут Пазняка чакае першае паражэнне. Знаходжанне сцяга падтрымліваюць 107 дэпутатаў пры патрэбных 173. Таму, каб не зрываць працу сесіі, Валентин Голубеў забірае сцяг са сцэны, але не выносіць яго з залы, а ставіць яго ў сектары з дэпутатамі ад БНФ ад Мінска. Цікава, што было б, калі б цяпер здарылася такое галасаванне ў Беларусі? Які б сцяг перамог? БЧБ ці КЗ? Чарканіце ў каментарах, а мы пакуль адаб'емся, бо далі будзе капец як цікава. Здавалася, што пасля гісторыі са сцягам усё ўжо зразумела, але Пазняк не думае здавацца. Больш за тое, не адыходзячы ад мікрафона, ён робіць яшчэ адзін моцны ход. Зянон заяўляе, чалавек, які падтрымаў путчыстаў, не мае маральнага права весці гэтую сесію і прапановвае перадаць яе вядзенне ад Демянцэя першаму намесніку старшыні Вярхоўнага Савета Станіславу Шушкевічу. Яго падтрымлівае шэраг дэпутатаў, сярод якіх былі і Віктор Ганчар, і Александр Лукашенко. Яны лічылі, што падтрымка Демянцэем і Шаладонавым ГКЧП аўтаматычна пазбаўляе іх права на ўдзел у Вярхоўным Савеце. Вызначыць вінаватых заклікае і асабіста Лукашенко. Фактычна ён патрабуе расправы над тагачасным кіраўніцтвам БССР. Вельмі дзіўна глядзець на гэтыя кадры з 2026. Вы говорите, Станислав Станиславович, что не надо искать виновных. Надо, Станислав Станиславович, чтобы этого больше не повторилось. Чтобы каждый знал наперед, что если только он посмеет поднять не то что кулак, как Давлют говорил, а только палец, он будет немедленно отрублен. И только во имя будущего, во имя наших с вами малых деток мы это должны сделать. И не надо здесь замазывать эти проблемы. Каждый за свое должен ответить. Але супраць такой прапановы выступае большасць дэпутатаў, у тым ліку Шушкевіч, які азначае: мы б хацелі правесці гэту сесію за адзін дзень, таму што пытанні гэтыя ўсім добра вядомыя, і трэба было б рабіць не мітынг, а сесію, па-дзелавому, дакладна, коратка. Пасля гэтага слова просіць чалавек, якога ў гэтай гісторыі чакалі менш за ўсё. Легендарны касманаўт Уладзімір Кавалёнак. Ён прадстаўляецца вельмі нечакана ад апазіцыі. Гэта быў бадай адзін раз, калі гэтыя словы прагучалі з яго вуснаў. Але яны мелі вялікае значэнне. Кавалёнак адкрыта кажа: цяперашняе кіраўніцтва Беларусі не збіраецца самастойна кіраваць краінай. Далей болей. Валентин Голубеў агучвае патрабаванні ад БНФ, сярод якіх наданне дэкларацыі аб суверэнітэце статусу канстытуцыйнага закона і віншуе ўсіх сумленных дэпутатаў і людзей з перамогай над фашыстка-камуністычнай хунтай. І тут сапраўднае кіно, бо ўсё, што адбываецца ў вальнай зале, транслюецца ў жывым эфіры па радыё. І пасля заявы Голубева людзі, якія сабраліся перад домам урада, ахнулі. А Голубеў працягвае, звяртаючыся да іх: вашая падтрымка для нас будзе вельмі важнай у гэтай зале, таму што вы бачыце па выніках галасавання, большасць якіх людзей сядзіць тут. Далівае алею ў вогнішча і Сергей Навунчык. Ён звяртае увагу дэпутатаў на сітуацыю на вуліцы і заклікае правесці дэпартызацыю, бо калі гэта не зробяць дэпутаты, культурна, цывілізавана, то гэта зробіць народ. Ён правядзе гэта, выцягнуўшы вас за валасы. Вось гэта жарсці. Але прапановы БНФ не прымаюцца. Демянцей нават ставіць на галасаванне прапанову Пазняка, каб паказаць, што гэта нікому не цікава. Аб наданні канстытуцыйнага статусу дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце БССР. Гэта значыць толькі яшчэ пытанне ўключэння гэтага пункта ў абмеркаванне. І які вынік? За 161, а неабходна мінімум 174. Таму пытанне здымаецца, і максімум, які можа прыняць падчас сесіі, гэта пра дэпартызацыю дзяржаўных органаў. Здаецца, усё, параза. Але пачакайце, ужо на наступны дзень усё мяняецца. Пакуль у Мінску яшчэ спрачаюцца, у Маскве адбываюцца падзеі, якія канчаткова змяняюць гісторыю. 23 жніўня Барыс Ельцын прыпыняе дзейнасць камуністычнай партыі Расіі, а ўвечары 24 Міхаіл Гарбачоў складае сябе паўнамоцтвы генеральнага сакратара ЦК КПСС. І для беларускіх камуністаў гэта сапраўдны шок, бо раптам высвятляецца, што свет, які яны ведалі ўсё жыццё, проста развальваецца на вачах. Таму проста уявіце сітуацыю: раніцай 25 жніўня дэпутаты ідуць на сесію праз натоўп. І легендарны касманаўт Уладзімір Кавалёнак бярэ ў кагосьці з мітынгоўцаў нацыянальны сцяг і нясе яго ў залу. Прычым адначасова з Кавалёнкам туды заходзяць дэпутаты Інеса Драбышэўская і Александр Лукашенко.
Пасля нават хадзіла плётка, што Лукашенко, а не Кавалёнак, усталяваў сцяг у Верховным Савеце. Але цяпер такія плёткі камусьці нязручныя. Другі дзень сесіі, 25 жніўня 1991. І ўсё пачынаецца нанова. Дэпутаты зноў патрабуюць адстаўкі Дземінцэя. Пра гэта адкрыта заяўляе Віктор Ганчар. А потым гучыць яшчэ адна вельмі важная навіна. Дэпутат Яўген Глушкевіч паведамляе, што ў Беларусі ўжо пачынае фармавацца нацыянальная гвардыя. І ў яе ўжо запісалася каля 300 чалавек. Паветра літаральна наэлектрызавана. І тут адбываецца сцэна, якая сёння выглядае казачна. Да трыбуны выходзіць фактычна кіраўнік Беларусі Анатоль Малафеев. Той самы чалавек, які яшчэ некалькі дзён таму адкрыта падтрымліваў ГКЧП. Спачатку ён хоча выступіць з мікрафона з залы, як перад гэтым рабіў Ганчар, а пасля вырашае ісці за трыбуну, бо пачувае сябе гаспадаром. У гэты момант да Малафеева накіроўваюцца 6 дэпутатаў ад БНФ. Яны крычаць фактычнаму кіраўніку Беларусі: «Пайшоў вон!» На месца. У абарону Малафеева кідаецца, хто б вы падумалі? Правільна, Лукашенко. Урэшце Малафеев так да трыбуны не даходзіць. Гэту сцэну потым апісвалі як скандал у піўбары, што стала яшчэ адным шокам для дэпутатаў-камуністаў. Бо такой слабасці ад кіраўніка іх кампартыі і фактычна кіраўніка Беларусі яны не чакалі. Пазней Малафеева ўсё ж угаворваюць вярнуцца, але на час яго выступу дэпутаты апазіцыі дэманстратыўна пакідаюць зал. Малафеев ні слова не кажа пра тое, чаму далучыўся да ГКЧП, затое заяўляе, што выходзіць з палітбюро ЦК КПСС. А Кампартыя Беларусі цяпер будзе самастойнай, а не падначальвацца Маскве. І тут камунякі паплылі. Прабачце, калі кагосьці абразіў. У перапынку сесіі ў пакоі номер 363 прадстаўнікі апазіцыі абмяркоўваюць сваю тактыку, калі неспадзявана да іх завітвае Вячаслаў Кебіч і заяўляе, што падае ў адстаўку. Гэта была такая гульня, каб пайсці на дамоўленасці з БНФ, але яго перахоплівае Уладзімір Кавалёнак. Вячаслаў Францавіч, ні ў якім разе, што ж будзе з эканомікай? Вы спецыяліст. У выніку Кебіч перадумвае, ці, прынамсі, робіць такі выгляд. Але істотна, што апазіцыя Кебіча змянілася. І гэта быў добры знак, што апазіцыя робіць правільна сваю справу. І таму дэпутаты ад БНФ заклікаюць усіх, хто толькі можа, ісці да дома ўраду. Далей болей. У адстаўку ўсё ж сыходзіць Дземінцэй. Падчас свайго апошняга слова ён заказвае адну са сваіх штанінаў і паказвае, што быў паранены, калі ў дзяцінстве ваяваў у партызанах. Але гэта ўжо нікога не кранае. Такім чынам, ужо Шушкевіч робіцца фактычным кіраўніком Верховнага Савета і Беларусі. А тым часам на вуліцы людзі ладзяць такія перформансы. Дзіўна глядзець, як камуністы ў адзін момант мяняюць свае перакананні. І да гэтага рашучыя праціўнікі незалежнасці Беларусі падтрымліваюць апазіцыю. Іх палохаюць дэмакратычныя настроі людзей. Прыклад Украіны і краін Балтыі. Але што ж ты зробіш, калі з Масквы ўжо няма падтрымкі? А над плошчай перад домам урада між тым з'яўляецца лозунг «За нашу вольную Беларусь». Увечары 25 жніўня прымаецца рашэнне пра пайменнае галасаванне па ключавых пытаннях. І спісы тых, хто як галасуе, захаваліся дагэтуль. Давайте зірнём, як тут галасаваў Лукашенко, які любіць расказваць, што ён быў супраць развалу СССР. Каля яго прозвішча стаіць падзнака «ад». Значыць, адсутнічаў. Аб дэпартызацыі органаў дзяржаўнай улады і кіравання Беларускай ССР, дзяржаўных прадпрыемстваў, устаноў, арганізацый і ўласнасці Кампартыі Беларусі і Камсамола Беларусі. Голас Лукашэнкі адсутнічае. Аб прыпыненні дзейнасці КПБ, КПСС на тэрыторыі Беларусі. Зноў пропуск. Вось так Лукашенко праспаў найважнейшую падзею ў гісторыі Беларусі. Аказваецца, што ён на пачатку сесіі прагаласаваў толькі супраць парадка дня. Потым заявіў, што не хоча ўдзельнічаць у працы сесіі і браць на сябе адказнасць за лёс краіны. Таму не рэгістраваўся, бачна пабойваючыся, што гэтыя спісы ўрэшце трапяць у Маскву, якая знойдзе сілы разабрацца з тымі, хто за незалежнасць. І вось цяпер надыходзіць момант, дзеля якога ўсё гэта і адбывалася. За 2 дні БНФ прайграе некалькі важных галасаванняў. Камуністычная большасць яшчэ трымаецца, але ўжо ўсё разумеюць. Зараз усё вырашыцца. І тут да мікрафона выходзіць Пазняк, які адным выступам мяняе хаду гісторыі. Такое здараецца, калі патрэбны чалавек у патрэбны час з'яўляецца ў патрэбным месцы.
У сваёй прамове Зянон Станіславович падкрэслівае, што ўсе краіны вакол Беларусі ўжо абвясцілі аб сваёй незалежнасці, у тым ліку Украіна. Ён гаворыць, што толькі тут і зараз маецца шанец змяніць гісторыю Беларусі, бо потым можа ўжо ніколі не наступіць. А пасля кажа словы, якія цяпер гучаць як прароцтва. Я з усёй адказнасцю магу сказаць, што на ўсходзе ў нас фармуецца маладая агрэсіўная імперыя ў форме дэмакратыі. Тыя дэмакраты, якіх мы добра ведаем, не прызнаюць фактычна нас як нацыю. Яны не глядзяць на нас як на асобную дзяржаву і на асобную тэрыторыю, а глядзяць на нас як на вотчыну, на якую яны маюць пэўнае права. А яшчэ Пазняк раскрытыкоўвае Ельцына, у тым ліку за жаданне падняць цэны на нафту для іншых рэспублік, называе гэта шантажом. І тут дэпутат акурат робіць усё правільна. Ён знаходзіць балючы момант. Бо якраз для дэпутатаў-камуністаў у Беларусі Ельцын успрымаецца як вораг, які ўжо забараніў КПСС у Расіі. І яшчэ Пазняк не дзеліць у сваім выступе дэпутатаў ад апазіцыі і дэпутатаў-камуністаў. Ён звяртаецца да ўсіх прысутных на «мы». Гэта таксама вельмі моцны момант. Пасля Пазняка слова бярэ Міхаіл Мачуленка з гомельскага абкама партыі. Я 100% падтрымліваю народнага дэпутата Пазняка і прапаную тут жа, зараз жа, прагаласаваць за тое, што ён сказаў. У гэты час пачуліся апладысменты. Пасля некалькіх выступаў дэпутатаў пачалося галасаванне за дэкларацыю аб суверэнітэце. Яго вынік уражвае. За прагаласавалі 253 дэпутаты з 265 прысутных. 25 жніўня у 20:08 Беларусь вярнула сабе незалежнасць. Затым дэпутаты яшчэ галасуюць за перадачу Беларусі сваёй пракуратуры, міліцыі, КДБ і ўсёй маёмасці на нашай тэрыторыі. Але на плошчы ўжо свята. Над ёй разносіліся песні ў выкананні дэпутата Садоўскага. По одной пойти за неволей шагай, гей, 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 за неволей шагай, бо заходний край стежка стелется, гей, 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 стежка стелется. На плошчы дэпутатаў, падкрэсліваю, усіх дэпутатаў сустракаюць як герояў Беларусі. Ну а ад гэтых слоў Пазняка і сёння бягуць мурашы. И тады жыццё наше будзе радасным, а жыць добра – это самая найвялікшая каштоўнасць. Просто мы давно не жылі, мы не жылі яшчэ пры свабодзе. Мы яшчэ добра не усведамляем, што гэта такое. І вот пачынаецца раніца. Дык давайте ж памятаць аб тым, што ад нас будзе залежаць, як будзе доўжыцца наш светлы дзень. Жыве Беларусь! Наперадзе Беларусь чакае шмат якіх пытанняў. Мяжа і памежнікі, войска, сілавыя структуры, грошы, рынкавыя рэформы і нават перайменаванне Мінска ў Менск. Калі жадаеце, зробім асобны выпуск пра тое, як усё гэта з'яўлялася ў нашай краіне. Гоў у каментары. Я ж пакуль проста падзякую вам за тое, што вы дагледзелі гэтае відэа да канца. Для мяне яно было вельмі важным, бо я вельмі рады, што тады, у 1991 у Пазняка і апазіцыі БНФ усё атрымалася. Спадзяюся, калісьці здабыць для Беларусі сапраўдную свабоду атрымаецца і ў нас. А пакуль папрашу вас паставіць падабайку гэтаму роліку, напісаць пад ім каментар, бо так вынікі нашай працы пабачыць як мага болей народу. Калі ў вас ёсць магчымасць падтрымаць наш праект грошыкамі, будзе зусім цудоўна. Памятайце, усё вялікае пачынаецца з першага кроку. Таму дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.